Сапраўднае абурэнне выклікае тое, што па-беларуску не гавораць нават на філалагічным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Я гатовы да ўсяго. Вы памерлі 2 кастрычніка? Я памеру. Да ўсяго, каб трапіць у вар'ятню. Ты станеш лепшым. Хутка пераплюнеш усіх сённяшніх рыфмаплётаў. Не падстаўляйся. Сейчас, слава богу, в нашей стране все становится на свои места. Мы не хочам, каб моладзь паўтарала ваши юнацкія памылкі. А што вы скажаце пра гэты час, калі вы былі студэнтам філалагічнага аддзялення Беларускага дзяржаўнага універсітэту? У той час я склаў такія радкі. Дні праносяцца, як вуллі. Ці жылі, ці не жылі. Можа, шчасце прамінулі, можа, долю абышлі. Вы правда чувствуете, что ваше счастье проминуло вас? А чым вы былі незадаволены? Алесь, Па-іншаму я не мог. ты нават не разумееш, што цябе чакае. Я гатовы да ўсяго. Гатовы да ўсяго, каб трапіць у вар'ятню. Зимой 1970 года до загадчыка кафедры беларускай мовы і літаратуры Брэсцкага педагагічнага інстытута Уладзіміра Калесніка звярнуўся народны паэт Беларусі Максім Танк. Ён папрасіў дапамагчы аднаму студэнту, які трапіў у бяду. Гэты студэнт быў незвычайны, адметны і ні на кога не падобны паэт. Алесь Разанаў нарадзіўся ў 1947, памёр у 2021 годзе. Паэт, перакладчык, публіцыст, педагог, стваральнік новых паэтычных форм. Адзін з самых папулярных у Еўропе беларускіх паэтаў, чые творы былі перакладзены на многія мовы свету. Аўтар паэтычных зборнікаў, якія лічацца этапнымі для беларускай паэзіі. Каардынаты быцця, шлях 360, сума немагчымасцяў. У савецкі час яго вершы выклікалі непрыняцце Анатолія Клышкі і Васіля Віткі. У той жа момант Пімен Панченка, Максім Танк, Уладзімір Караткевіч падтрымлівалі нашага героя. У кастрычніку 1968 года студэнт-выдатнік Алесь Разанаў стаяў перад вельмі няпростым для сябе выбарам, ад якога залежала ў яго жыцці многае. Кастрычнік 68 года. Які можа быць выбар? Уся краіна радавалася і рыхтавалася да найвялікшага свята. 50-годдзе камуністычнай партыі Беларусі, і чамусьці не радаваліся толькі вы. Непераможаны, зацяты, быў закапаны ён жывым. Почему? Так, чаму вы, выдатнік, хацелі, каб вас закапалі жывым? Тату, маму, не шкада? Ну, што надумалі? Робім? Олесь, нават не ведаю. Рабіць такое напярэдадні вялікага партыйнага свята. Трэба пачакаць. І колькі яшчэ чакаць? Вось Карына. Быў мудрым чалавекам. Усё рабіў узважана і таму многае дасягнуў. Пры чым тут Карына? Ну як пры чым? Нам завтра семінар па ім адказваць. У мяне іншыя планы. У цябе выдатныя сябры, але ты іх не паслухаў, вырашыў рызыкнуць. А вы хіба не рызыкавалі ў юнацтве? Гэта былі іншыя часы. А якія вершы складалі? Калі няма на свеце маёй мовы, майго народа і мяне самога, дык для каго будуеце, панове, канцлагеры, катоўні і астрогі? Ай-яй-яй. Гэты верш наш народны паэт
напісаў супраць антынацыянальнай палітыкі буржуазнай Польшчы. А вы жылі у шчаслівай савецкай рэальнасці. Няўжо вы не чувалі розніцу? Правільна сказаў наш паэт-камуніст. Гэта былі зусім іншыя часы. Правда? А по-моему, у нас заўсёды нязменныя часы. Храновыя. Навошта так груба? Хіба табе кепска жывецца? Ты яшчэ скажы, што партыя робіць усё, каб я адчуваў сябе шчаслівым. А хіба не? Напэўна, гаворку пра беларускую мову і культуру ў 60-е варта пачаць з вядомага выступу Мікіты Хрушчова на прыступках філфака БДУ. Паводле легенды, Хрушчоў пахваліў беларусаў за тое, што яны першымі пабудуюць сацыялізм, бо вельмі паспяхова адракаюцца ад роднай мовы. Ёсць яшчэ адна легенда, паводле якой тагачасны кіраўнік Кампартыі Беларусі Кірыла Мазураў вырашыў зрабіць свой справаздачны выступ да 40-годдзя БССР па-беларуску, на што галоўны кукурузнік краіны зрэагаваў наступнымі словамі: «Ні чарта непанятна». І гэтым самым задаў ясны мэсэдж да таго, як ён ставіцца да гэтага самага нацыянальнага пытання і да беларускай нацыянальнай культуры. Каханы, мы вучымся ў лепшым беларускім універсітэце. Абодва выдатнікі. У нас добрая стыпендыя. Вашы тагачасныя вершы падабаюцца дэкану. Особенно это. Камсамол, ты заўсёды ў паходзе, маладое краіны любоў. Спыніся. Але чаму? Гэта і праўда добры верш. Ты за яго атрымаў павышаную стыпендыю. У Алеся Разанова ў той час і сапраўды былі вельмі правільныя вершы. З не меншым натхненнем, чым Аркадзь Куляшоў, ён складаў вершы пра камсамольскі білет, альбо пісаў, што рассеюцца па свеце намовы і дымы, а Ленін застанецца, бо Ленін – гэта мы. Паслухай, ты пішаш не горш, а может нават і лепш за Гілевіча, Барадуліна, Бураўкіна. У цябе вялікая будучыня. Толькі не рабі глупства. Ты станеш лепшым. Хутка пераплюнеш усіх сённяшніх рыфмаплётаў, і я табе ў гэтым дапамагу. Стаць яшчэ адным рыфмаплётам? Ну навошта? Навошта ты так, а? Я ж цябе аб адным прашу. Аб чым? Не падстаўляйся. Падумай пра мяне, пра нас. А также и про папу и маму. І што вы за такі дзівацкі эгоізм напярэдадні свята? Думаеш, не варта рызыкаваць? Канешне, не, дурненькі. Ты нікому нічога гэтым не дакажаш. Заўтра паеду да Ларысы Антоновны. Навошта? І прагуляеш семінар па скарыне? І сапраўды, на што? Ехать к Ларисе Антоновне вам было не обязательно. Але ж вы самі неаднойчы ў яе бывалі. Тое, што можна мне, вельмі лёгка пераламае хрыбціну табе. Візіт да Ларысы Генюшкі, апальнай паэткі, гэта быў гарантаваны выклік да камсамольскіх і партыйных чыноўнікаў з наступствамі вплоть да звальнення, выключэння з партыі, выключэння з універсітэта. Галава раскалываецца. Нават не ведаю, што і рабіць. Быць прыкладным, заўсёды быць гатовым выканаць загад правадыра. Это вы напісалі? Не, Максим Танк. Які жах. Слухай, не напісаў бы, не збярогся б у сталінскія часы. А я вось не здагадалася такое напісаць.
І сам ведаеш, што са мной было. Ларыса Геніюш нарадзілася ў 1910, памерла ў 1983 годзе. Паэтэса, празаік, першая беларуская жанчына-дысідэнтка, вязень сталінскага гулага. Да яе за маральнай падтрымкай прыязджалі беларускія інтэлігенты, у тым ліку і Алесь Разанаў. Ты ведаеш, што каб не Максім Танк, то ў мяне пасля вызвалення не выйшла б ніводнай кнігі. Ён мяне адрадзіў як паэта. Ён можа табе дапамагчы. Мне не патрэбна яго дапамога. Якое ж ты яшчэ неразумнае, калючае дзіця. Калісьці ён сапраўды быў смелым. Нікога не баяўся, а зараз горай за якогось зайца. І мяне намаўляе такім быць. Ты вельмі ўзбунтаваны, Алесю. Зараз. На вось, выпі адвар на чабары настояны. Супакойвае нервы. Можа і праўда, варта да вас прыслухацца і не забіваць сабе галаву усялякім глупствам. Не псаваць нікому свята. Якога свята? Ну як якога? 50 год камуністычнай партыі Беларусі. А? Вядома, што Ларыса Геніюш прадбачыла талент Разанава яшчэ пасля першай яго публікацыі, калі пісала гісторыку Міколу Прашковічу, што Разанаў шматабяцальны. «Будзем думаць, што вырасце ў сілу, якая нам цяпер найбольш патрэбная», пісала Ларыса Геніюш. Так і атрымалася. О, і тут першадрукар. Пазнаў? Не. На семінары трэба хадзіць. Францыск Скарына нарадзіўся ў 1486, памёр у 1552 годзе. Беларускі асветнік, першадрукар, мастак, доктар медыцыны, батанік, дыпламат, перакладчык. Адзін з самых папулярных на Беларусі кнігадрукароў, нарадзіўся ў сям'і купца, атрымаўшы грунтоўную адукацыю ў Кракаве і Падуі. Заснаваў першую ва ўсходняй Еўропе друкарню ў Вільні. Друкаваў у асноўным старазапаветныя кнігі, якія былі унікальныя паводле афармлення і каментароў. Ён імкнуўся зрабіць так, каб гэтыя біблейскія тэксты былі зразумелыя ў першую чаргу простаму люду. Часта перажываў несправядлівасць да сябе, сядзеў у даўгавой яме, быў вымушаны з'ехаць з Вільні і доўгія часы туляцца па чужых краях, без магчымасці займацца любімай справай. Памёр у Галечы. Это што, нейкі жарт? Ды якія тут жарты? Ой, моя голова. Пі адвар. Табе ж казалі, на чабары настояны, дапаможа супакоіць нервы. А хто гэта плача? Той, хто не паспеў зрабіць у жыцці нешта вельмі важнае. Чаму? Чаму я такі маруда? Чаго чакаў? Таму што слухаў розную набрыць. Не спяшайся, не рызыкуй. І вось вынік. Алексей Глебаў нарадзіўся ў 1908, памёр у 1968 годзе. Скульптар, народны мастак БССР, лаўрэат дзяржаўнай прэміі БССР пасмяротна. Быў адзін з самых вядомых айчынных разьбяроў у сталінскую эпоху. Удзельнічаў у афармленні Дома ўраду БССР. У 1952 годзе быў адным з аўтараў помніка Сталіна ў Мінску. На працягу ўсяго свайго творчага жыцця марыў стварыць у Полацку помнік Францыску Скарыне. Зрабіў шмат варыянтаў, але усталяваць яго на радзіме першадрукара не паспеў. 2 кастрычніка 1968 года ён памірае, так і не давёўшы да канца галоўную працу свайго жыцця. Вы памерлі 2 кастрычніка? Я памер. Дык гэта ж акурат сёння, калі мае аднакурснікі здаюць семінар па Скарыне. О, уяўляю, якой лухты яны там нагавораць. Ведаеце, я ніколі не рызыкаваў, ніколі не спяшаўся. Я ўсіх слухаўся. І замест таго, каб паставіць вялікі помнік у Полацку мне, лізнуў сраку Сталіну за год да яго смерці. Ну, я на гэтым помніку толькі гузікі ляпіў. Сталінскія гузікі. Ну чаму я такі маруда? Чаму?
Ой, стихни, дай яму адвар на чабары настояны. Жорстка вы з ім. А з беларусамі іначай нельга. Я ў празе за 3 гады 23 бібліі выдаў. 23! Ты б змог столькі выдаць? Мабыць, не. Не мабыць, а дакладна не. У адрозненні ад яго і ад цябе я не быў баязліўцам. Што? Я нікога не баюся. Ну, вядома. А не страшна страціць дзяўчыну прыгажуню, добрае месца ва ўніверсітэце, някепскую стыпендыю. Мне пляваць на гэта. Паберажы сліну, то распляваўся тут у чужой хаце. Я цябе наскрозь бачу. Я не паддамся спакусе. Ты ўжо ёй паддаўся. Мефістофель не такі дурны, каб прыходзіць да цябе з рагамі і капытамі. Які яшчэ Мефістофель? Ён прымае розныя абліччы. І да цябе ён прыходзіў? Скорына? Доктор лекарских наук? Так? Сумно назирать за тым, як знакаміты кнігадрукар корпаецца ў чужой зямлі замест таго, каб дарыць радасць самому паспалітаму народу ад кніжнай навукі. Я хочу посадзіць апельсінавае дрэва. О, ніхто яшчэ не садзіў апельсінавае дрэва ў празе. Як міла. Нават у гэтай бруднай землекапальнай справе ты хочаш быць першым? Што вам трэба? Возьми. Навошта яно мне? З гэтага яйка народзіцца цмок, які будзе лётаць па гэтым краі, выканае любое твоё жаданне і прынясе табе шмат золата. Возьми. Ты разбагацееш. Не. Ну а як жа ж? А выдаваць новыя кнігі на роднай мове, каб радаваць сваіх суайчыннікаў, а садзіць апельсіны не для чужога караля, а для свайго народа. Возьми. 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 І вы ўзялі? Узяў, але потым кінуў гэтае яйка у морду Мефістофелю. Хіба вы не баяліся? Пакаранне, і яно дастаткова хутка настала. Назаўтра д'ябал спаліў Прагу, загінуў мой сын. Якая страшная цана. Кожны робіць свой выбар. Цяпер твая чарга. Ну што, як спаў Алесю? Ці дапамог адвар? Дапамог. Выбачайце за ўчарашняе. Здаецца, цяпер я ведаю, што рабіць. У той жа дзень Алесь Разанаў вярнуўся ў свой інтэрнат з цвёрдым імкненнем здзейсніць задуманае. У кастрычніку 1968 года студэнты-філолагі БДУ, сярод лідараў якіх былі Алесь Разанаў, Віктар Ярац і Леў Барташ, звярнуліся ў ЦК КПБ з лістом на імя Пятра Машэрава. Ліст выніку падпісала некалькі соцень чалавек. Яны патрабавалі вяртання выкладання на беларускай мове. У выніку тройца ініцыятараў звароту атрымала ярлыкі нацыяналістаў. Это и есть то самое письмо. Почитаем, что вы там понаписывали. Мы не можам цярпець, што ў нашы часы адбываецца такое грэблівае стаўленне да беларускай мовы. Такое адчуванне, што нічога не змянілася з часоў расійскай імперыі, калі да беларусаў ставіліся як да асобаў другога гатунку, а іх мову называлі не інакш як наречие. Ну, Алесь. А можа, тады проста ўзяць і канчаткова забараніць гэтую всем ненавісную мову і ўвогуле забыць, хто мы такія і што ёсць наша радзіма? Як жа не згадаць тое, пра што пісаў Скарына ў прадмове да кнігі «Юдзіф»? Як звяры, што блукаюць у пушчы, ад нараджэння ведаюць сховы свае, як птушкі, што лётаюць у паветры, помняць гнёзды свае, як рыбы,
што плаваюць у моры і ў рэках чуюць віры свае, і як пчолы бароняць вуллі свае, гэтак і людзі да месца, дзе нарадзіліся і ўзгадаваны ў бозе, вялікую ласку маюць. Таму і Юдзіфь, любячы край, дзе калісьці на свет нарадзілася, не шкадавала самое сябе, каб адвесці ад краю айчыннага небяспеку. Але Гасподзь, зважаючы на памысны намер Юдзіфі, памог ёй перамагчы непераможнага між людзей. Мы не просім, а патрабуем, каб у сценах нашага універсітэта нарэшце загучала родная мова. Это же ваша рука. Вам не стыдно? Гэта чарнавік. Белавы варыянт быў значна карацейшы. Так, белавы варыянт і праўда быў карацейшы. Ён гучаў так. Мы, студэнты 3-го курса, аддзялення беларускай мовы і літаратуры філалагічнага факультэта БДУ імя Леніна, жадаем, каб усе лекцыі выкладаліся на роднай беларускай мове. Неўзабаве Алеся Разанова выклікалі да кіраўніцтва універсітэта. Яго лаялі, яму пагражалі, казалі, што яшчэ гадоў бы 30 таму за такія лісты увогуле без усялякага цацкання паставілі б да сценкі. Нехта данёс, што ён быў у Ларысы Геніюш. У зімовую сесію яго і яшчэ некалькі падпісантаў адлічылі з універсітэту. Афіцыйна за тое, што не здалі залік па ваеннай падрыхтоўцы. Пасля вяртання ад Геніюш Алеся як падмянілі. Ён сам сваімі рукамі зламаў сваё шчасце. Падобнай здрады я яму не даравала. Мы таксама былі вельмі абураны. На ўсіх сходах мы асудзілі ўсё тое, што ён зрабіў, і калі трэба, то зноў з вялікай гатоўнасцю асудзім. Алесь, Па-іншаму я не мог. ты нават не разумееш, што цябе чакае. Я гатовы да ўсяго. Гатовы да ўсяго, каб трапіць у вар'ятню. Чаму ў вар'ятню? Таму што толькі сапраўдны вар'ят мог напісаць такі ліст. А калі яны яшчэ даведаюцца, што натхніў цябе на гэта Францыск Скарына, якога ты сустрэў у хаце антысаветчыцы Ларысы Геніюш, ну тут табе ўжо ніхто не дапаможа. Яны знішчаць цябе. Вас жа ў юнацтве не знішчылі? Алесь, гэтага Мефістофеля ты так проста не пераможаш. Няўжо ты такі наіўны, што так і не зразумеў, ва ўсе часы мы жылі, жывем і будзем жыць пры яго ўладзе. І сваімі пісулькамі ты яго толькі раз'юшыш, і ён цябе спаліць. Як хацеў спаліць Скарыну ў Празе. І што тады? Цярпець? Трэба дзейнічаць хітрэй. Дзякуючы Максіму Танку, Алесь Разанаў пазбег вар'ятні, войска ці яшчэ якога-небудзь іншага прымусовага зняволення. Зімой 1970 года Максім Танк папрасіў Уладзіміра Калесніка паспрыяць, каб Разанаў працягнуў вучобу пад яго крылом на кафедры беларускай мовы і літаратуры Брэсцкага педагагічнага інстытута, дзе Калеснік той час працаваў загадчыкам. Падчас адной сустрэчаў з Алесем Сцяпановічам я запыталася ў яго, ці разумелі яны, на што ідуць, ці адчувалі рызыку. На што Алесь Сцяпановіч адказаў: ішлі на невядомае, бо адчувалі сябе калі не абранымі, то пакліканымі. Пасля вучобы Алеся Разанова не чакала сытае сталічнае жыццё. Яго, як нацыяналіста і не зусім дабрадзейнага чалавека, накіроўваюць працаваць настаўнікам беларускай мовы і літаратуры падалей ад горада, у сярэднюю школу вёскі Кругель Камянецкага раёна. Вы не раскаиваетесь в том, что сделали? Я шкадую, што не знайшоў добрых словаў для беднага скульптара Глебава. Бо ведаеце, ён урэшце рэшт перамог. Яго вучні скончылі яго работу, і цяпер у Полацку стаіць цудоўны помнік вялікаму Скарыне. Вы гэта да чаго? А да таго, што хутка час для помнікаў Сталіна і яго прыхільнікаў канчаткова міне. Паўсюль будзе гучаць беларуская мова. Ну а з вамі будзе вось так. Дарэчы, калі ў верасні 2020 года
студэнткі філфака БДУ трапілі на Крэсціна за тое, што распісалі ходнік альма-матар цытатамі з беларускіх класікаў. І Алесь Разанаў завітаў у рэдакцыю часопіса «Дзеяслоў» у Саюз беларускіх пісьменнікаў і даведаўся пра гэтую сітуацыю. Ён папрасіў, каб ягонае прозвішча таксама дадалі да спісу тых, хто падпісаўся ў падтрымку юных смелых філалагінь. Разанаў сказаў падпісаць так: Алесь Разанаў, навучэнец філфака БДУ 66-68 гадоў. Прыгожы фінал, ці не так? Але таталітарная сістэма ў нашай краіне пакуль яшчэ нікуды не прапала, а магчыма стала яшчэ больш жорсткай і бязлітаснай. Вам выбіраць, як жыць у ёй. Алесь Разанаў свой час свой выбар зрабіў. Цяпер ваша чарга. Тады, калі я увайшоў у бажніцу і, зачыніўшы дзверы, стаў гутарыць з небам, з неба раптоўна упала маланка і раскалола бажніцу надвое. Людзі, якія прыйшлі на світанне, адбудавалі з адной палавіны бажніцу світання. А людзі, якія прыйшлі на змярканне, адбудавалі з другой палавіны бажніцу змяркання. Хадзі да нас, заклікаюць мяне адны. Гэта ж твая бажніца. Ты зноў тут зможаш казаць свае словы да неба. Хадзі да нас, пераймаюць мяне другі. Гэта твоя бажніца. Ты зноўку тут зможаш слухаць, што кажа неба. А я ўсё стаю на тым самым месцы, здранцвелы, уражаны, праяснёны, не маючы мовы, каб гаварыць з маланкаю ў сэрцы.